На тэлеканале «Беларусь-3» калейдаскоп культурных мерапрыемстваў і гістарычных фактаў. Вітаю вас! Сёння 3 студзеня мы віншуем вас з першым працоўным днём. І зараз мы спынімся на самых цікавых падзеях гэтай даты. Адзін з самых знакамітых артэфактаў мінулага азначае чарговую дату свайго адкрыцця. У гэты дзень больш за 90 гадоў таму быў знойдзены каменны саркафаг фараона Тутанхамона. Сама грабніца была знойдзена егіптолагам Говардам Картерам і археолагам-аматарам лордам Карнарвонам у пачатку мінулага стагоддзя. Пакой, дзе знаходзіўся саркафаг, быў напоўнены мноствам каштоўных прадметаў, для разборкі якіх спатрэбілася 5 гадоў. У самім каменным саркафагу знаходзілася залатая труна, якая ўтрымлівала больш за 100 кілаграмаў каштоўнага металу. Размешчанае там цела фараона было муміфікаваным. Сёння саркафаг і мумія Тутанхамона застаюцца ў даліне цароў, а ўсе знойдзеныя там скарбы захоўваюцца ў Каірскім музеі. Самая вялікая каштоўнасць – магчымасць зірнуць на свет з вышыні. Усіх тых, хто любіць дахі, мы запрашаем у дом карцін. Мастацкая галерэя прыцягвае наведвальнікаў незвычайным праектам. Тут адкрылася выстава фатаграфій 2 расійскіх руфераў. Падрабязнасці ў рэпартажы. Здаецца, сапраўднае жыццё пачынаецца для гэтых хлопцаў выключна на вышыні. І вышыні фатографаў Вадзіма Махорава і Віталя Раскалава не безыменныя, але знакамітыя на ўвесь свет хмарачосы Шанхая, фігура Хрыста ў Рыа, зорка на шпілі Маскоўскага універсітэта, табло на самым высокім даху Ганконга, шлях да іх 1000 кіламетраў цягнікамі ды самалётамі, а потым без страхоўкі на сотні метраў угару. І самі смельчакі наўрад ці адкажуць, хто яны ў большай ступені – фотомастакі ці супергероі. Они объехали все страны, где есть что-нибудь, на что можно забраться. Да, они иногда нарушают закон, но то, что они делают, это очень интересно. Интересно для тех, кто постоянно живет на тротуаре. Сёння іх экстрэмальныя здымкі збіраюць мільёны праглядаў, іх купляюць лепшыя выданні свету, але для саміх фатографаў-экстрэмалаў лепшая ўзнагарода – новая вышыня. Уласны рэкорд – 18 гадзін і 650 метраў у чаканні бязвоблачнага неба над Шанхаем. Выніковы здымак зрабіў іх вядомымі на ўвесь свет, але не ўсюды жаданымі. Начныя маршруты, маскіроўка і псеўданімы замест сапраўдных імён. Але гэтыя двое ведаюць, дзеля чаго рызыкуюць, і прыхільнікі іх творчасці па ўсім свеце таксама. А заўтра ў 7:40 у эфіры праграмы «Беларуская кухня» мы раскажам пра страву, ад якой пасля бурных святаў не адмовіўся б ніводны руфер. Бігас, халодны суп, як гатаваць, з чым есці, заўтра ў эфіры «Беларусь-3». Кладем туды капусту? Капусту и с чесночком. Вот. Цудоўна. Ложим капусту. Вот. Ад гастранамічных спраў пяройдзем да зямных жарсцяў у тэатральнай прасторы. На пачатку 17 стагоддзя менавіта 3 студзеня ў Амстэрдаме адкрыўся першы пастаянны тэатр Галандыі «Шаубург». Амстэрдамскі гарадскі тэатр быў створаны з Нідерландскай акадэміі. Адкрыўся ён трагедыяй Йоста ван ден Вондела. Сёння кожны новы сезон тэатра па традыцыі распачынаецца гэтым спектаклем. А ў новы год каманда праграмы «Наперад у мінулае» адправілася ў вандроўку. Накірунак Палесся. Мэта дазнацца, у якім выглядзе захавалі там старажытны абрад каляды, адроджаны народным фальклорным калектывам «Бабіна лета». Цікавая адметнасць, заўважаная намі менавіта ў аранчыцах Пружанскага раёна. Тут не толькі гаспадары частуюць калядоўшчыкаў, але і калядоўшчыкі носяць з сабою рэшта пірагоў. Колькі пірагоў, столькі падворкаў яны мусяць наведаць. І, як заўсёды, гістарычны экскурс у мінулай вёскі. Цікавая легенда пра царкву, якую пабудаваў пан Аранец у 1560 годзе на тым месцы, дзе прысніў Маці Божую. Калядную песню ў сучаснай апрацоўцы выканае Александр Сухараў. Глядзіце заўтра о 12 гадзіне на «Беларусь-3». Мастацкаму аддзяленню Віцебскай дзіцячай школы мастацтваў нумар 1 споўнілася 30 гадоў.
За час свайго існавання аддзяленне выпусціла звыш 5000 вучняў, большасць з якіх сталі мастакамі, дызайнерамі, архітэктарамі і педагогамі. Юбілейная экспазіцыя зараз дэманструецца ў выставачнай зале мастацка-графічнага факультэта мясцовага універсітэта, з якім установа цесна супрацоўнічае. У экспазіцыі прадстаўлены лепшыя работы навучэнцаў і выпускнікоў мастацкага аддзялення. Гэта і фатаграфіі, і жывапісныя творы, і скульптурныя аб'екты, і роспіс па тканіне. Любіце пачынаць год з рок-канцэрта? На шчасце, такая магчымасць ёсць. 15 студзеня адбудзецца канцэрт «Акута». Гурт быў створаны ў 2008 годзе ў Магілёве. Музычны складнік калектыва фарміраваўся пад уплывам Плэсіба, The Killers, Інтэрпол. Тэкстава пад уражаннем ад твораў Азімова, Брэдбері, Стругацкіх і іншых пісьменнікаў-фантастаў 20-го стагоддзя. Гурт прадстаўляе новую студыйную працу «Пластика». Запіс альбому доўжыўся 2 гады, цягам якіх «Акута» паспелі выступіць з канцэртамі не толькі ва ўсіх буйных гарадах Беларусі, але і ў Польшчы, Украіне, Чэхіі, у тым ліку на вялікіх фестывалях. У першы з 12 месяцаў каталікі ўсяго свету адзначаюць Дзень трох каралёў. У Іспаніі ён становіцца кульмінацыяй калядна-навагодняй весялосці. Тут традыцыйна праходзіць маляўнічы парад. Падрабязнасці ў рэпартажы. Прысвечана свята тром каралям або валхвам, якія згодна з біблейскім паданнем першымі прыйшлі пакланіцца народжанаму Ісусу і прынеслі яму падарункі. Прывяла іх віфлеемская зорка. У Іспаніі легенда перарасла ў традыцыю, згодна з якой падарункі на каляды дзеці атрымліваюць менавіта ў гэты дзень. 3 вешчуны Каспар, Мельхіёр і Бальтазар падарожнічаюць па свеце і дораць падарункі дзецям, якія вялі сябе добра. Тыя, хто быў дрэнны, атрымліваюць вугаль. Падчас параду гасцей шчодра абсыпаюць цукеркамі. У Іспаніі Дзень трох каралёў завяршае калядна-навагоднія святы. Выстава гродзенскай мастачкі Валянціны Шоба «Кветкі і свечкі» сапраўды здзівіла прыхільнікаў яе творчасці. Такой Шобу, уладальніцу прэміі Тэйлара, якая лічыцца Оскарам ад жывапісу, не бачылі 20 гадоў. Сама мастачка кажа, што кветкі трэба любіць, і тады яны будуць адказваць табе той жа любоўю. Увогуле ўсе творы Шобы пра каханне, а тое, што з'яднаны кветкі і свечкі, так, свечкі – гэта тыя ж дзяўчыны, а дзяўчыны, паводле аўтара, згараюць хутка, як свечкі. І гэтыя дамы-свечкі невыпадкова заціснуты вузкімі і выцягнутымі ўгару рукамі, нібы абрэзаныя з усіх бакоў. Так кабеты самі сябе абразаюць, каб здавацца кімсьці іншым, лепшай, прыгажэйшай, цікавейшай, адным словам, падман і акцёрства. Час узгадаць славутых асоб, якія нарадзіліся 3 студзеня ў розныя гады. Сёння дзень нараджэння адзначае арцыбіскуп, мітрапаліт Мінска-Магілёўскай архіепархіі Тадэвуш Кандрусевіч. Нарадзіўся ў мястэчку Адэльс Гродзенскага раёна. Атрымаў прафесію інжынера-механіка, разам з калегамі запатэнтаваў вынаходніцтва высокахуткаснага шліфавальнага станка для Волжскага аўтамабільнага завода. У маі 1981 года стаў святаром. Падчас свайго служэння епіскапам Тадэвуш Кандрусевіч садзейнічаў адраджэнню і развіццю каталіцызму ў Беларусі і Расіі. Сёння Тадэвуш Кандрусевіч уваходзіць у спецыяльны савет па Еўропе пры генеральным сакратарыяце сінода епіскапаў, у кангрэгацыю па справах духавенства, а таксама папскую раду справядлівасці і мір. 3 студзеня адзначае дзень нараджэння выдатны кінааператар і фотамастак, член Беларускага саюза кінематаграфістаў і беларускага грамадскага аб'яднання «Фотоарт» Юрый Плюшчаў.
Пасля заканчэння аператарскага факультэта УГІКа ён доўгія гады працаваў галоўным фотографам і аператарам на кінастудыі «Беларусьфільм». За сваю творчую кар'еру зняў больш за 60 дакументальных, 2 паўнаметражных і некалькі тэлевізійных фільмаў. Мастацкай фатаграфіяй Плюшчаў займаецца са студэнцкіх часоў. Яго персанальныя фотавыставы праходзілі не толькі ў Беларусі, але і ў Англіі, ЗША, Бельгіі, Фінляндыі, Венгрыі і іншых краінах. Сёння работы Юрыя Плюшчава знаходзяцца больш чым у 30 дзяржаўных і прыватных калекцыях свету. У гэты дзень ёсць падставы ўспомніць бадай самага ўплывовага рымскага палітычнага дзеяча, бліскучага публіцыста, філосафа і непераўзыдзенага прамоўцу Марка Тулія Цицерона. Дзякуючы таленту красамоўства ён зрабіў бліскучую кар'еру. Да 40 гадоў увайшоў у рымскі сенат, а каля 50 стаў консулам. Цицерон адыграў галоўную ролю ў раскрыцці і разгроме змовы Каціліны. Ва ўмовах грамадзянскіх войнаў ён заставаўся адным з самых выдатных і паслядоўных прыхільнікаў захавання рэспубліканскага ладу. Цицерон стаў стваральнікам класічнай лацінскай мастацкай прозы, якая многія стагоддзі лічылася узорнай. Белдзяржфілармонія падрыхтавала шэраг мерапрыемстваў на наступны год. Мы наведалі яе, каб грунтоўна паразмаўляць пра планы на будучыню. Здравствуйте, Юрий Николаевич. Позвольте в вашем лице поздравить весь коллектив Белорусской государственной филармонии с Новым годом, с Рождеством. И коль мы встречаемся в эти праздничные дни, первый вопрос: как удается серьезную академическую музыку вот как-то обрамить такой легкой новогодней атмосферой? Музыка, как известно, искусство такое, которое всегда дополняет в разные дни, и в праздничные, и в будние дни. И, конечно, мы подбираем в рождественские дни музыку соответствующую, которая может быть исполнена в новогодние праздники. И не только для детской аудитории, но и для взрослой аудитории. И органные концерты, и музыкальная гостиная, и симфонические концерты выбирают такие программы, которые, конечно, больше развлекают людей и больше заставляют их подумать о праздничном настроении. Если вернуться в 2016 год, год культуры, каким он был для ведущей музыкальной организации страны? Чрезвычайно насыщенным. Это, прежде всего, 125-летие Богдановича, 75-летие Владимира Мулявина, юбилеи Шостаковича и Прокофьева. У нас юбилейный год Купаленки, 50 лет. Грандиозные гастроли по многим странам мира. Мы проводили годы культуры в Эстонии, в Таджикистане, в Турции, в других странах. Гастроли симфонического оркестра в Литве, в Эстонии, в Польше, в России прошли с большим успехом. Первое путешествие в Соединенные Штаты Америки камерного оркестра под руководством Евгения Бушкова. Впервые они выступили на фестивале в Соединенных Штатах Америки. Вообще филармония в год культуры провела около 1400 концертов. А в 2 залах мы провели около 240 концертов в этом году. Но наступивший 17-й год для вас не менее ответственный. Главной концертной организации страны 80 лет. С 1937 года 80 сезонов. Филармония фактически последние полстолетия наращивала свой потенциал. Здесь родились многие творческие коллективы, которые существуют и до сих пор. Безусловно, год будет очень яркий. Здесь будет и Минская весна, и Белорусская музыкальная осень. Посвящена будет непосредственно этому событию. Фестиваль Владимир Спиваков приглашает. Пройдет фестиваль Юрия Башмета. И много-много других событий творческих, которые действительно будут соответствовать юбилею Белорусской филармонии. Спасибо, Юрий Николаевич. Еще раз с Новым годом, с Рождеством и с предстоящим юбилеем. На сёння гэта ўсё. Глядзіце калейдаскоп навін культуры не толькі на тэлеканале Беларусь 3, але і на нашым YouTube-канале. До сустрэчы.